Лёша Вашкевич. Михаил Ильин. В чарговым падкасці. Йоу. Сёння у нас будзе тэматычны выпуск. Спешл. Вау, толькі для ўсіх бесплатных падпіснікаў. Слухай, просто у нас, трэба ўжо раскрыць все карты. У нас ёсць клёвы падкаст, які слухаюць нашы падпісчыкі на Патрэёне. Яны даюць кожны раз 10 евро. І дзякуючы гэтаму яны кожны 2 тыдні слухаюць клёвы падкаст. А для ўсіх астатніх слухачоў на Ютубе мы выкладаем гэты выпуск. Як яны адрозніваюцца? Нікому не кажы. Вось, так што для вас, але гэтым разам для вас будзе спешл пра тое, як Міхась будзе распавядаць пра ўсе свае злачынствы. Я пра ўсе не буду. Окей. І не злачынства, а правапарушэнне. Пра злачынства я не буду распавядаць. Працей, вы ўсе бачылі навіны пра беларуска-польскую мяжу, пра тое, што адбываецца на ўсіх іншых мяжах, так што беларуска-польская яшчэ ў гэтым спісе нармалёвая, больш-менш. Volkswagen Passat Universal яшчэ можа прайсці гэтую мяжу. Але былі часы, калі ўсё было значна прасцей і цікавей. Было такое. Давай. Я подумаў, што можна для вокладкі, як яе зрабіць. Мы зробім, як звычайна, нашу фотку, але паміж намі зробім сілуэт такі чорны, нібыта размова з кантрабандыстам. Окей. Типа мы не даведаемся, хто гэта. А тут людзі ўключаюцца, а тут няма ніякага трэцяга, это аказваюся я. І гэта такі вау. Сюрприз, мазафаки. Што цябе цікавіць? Ты распавядай, ты мне напісаў нешта там, што давай распавядзеш. І распавядай. Я так пахіхаю. Слухай, в прынцыпе, ні для кого не сакрэт, што я з Брэста. Вау, нічога сабе. Што гэта значыць? Што ўсё ж такі, як і большасць жыхароў Брэста, пераважная большасць, так ці інакш ездзіў ў Тэрасполь. Што гэта значыць на языке брэшчан? Берасцейцаў. Гэта значыць дом нумар 2. Дом 2. Трэба шмат паяснительную брыгаду трэба вызываць. Слухай, для многіх брэстаўчан, жыхароў Брэста, Тэрасполь, горад, які знаходзіцца па іншую мяжу, па іншы бок мяжы, гэта, фактычна такі быў другім горадам іх жыцці, таму што яны туды ездзілі набываць розныя рэчы, таму што там была бедронка, там былі іншыя розныя магазины, іншыя розныя крамы. Але галоўнае тое, што яны там рабілі, часцей за ўсё не проста туды ездзілі па закупы, часцейшае гэта суправаджалася, як мы гэта называлі, памежным бізнесам. Так. Для гэтага бізнеса ІП адчыняць не трэба было. То бок ён не зусім легальны. Ён зусім нелегальны. Скажу нават так. Што цянуць кота за яйкі? Кантрабанда. Пра кантрабанду. Нічога сабе, кантрабасік. Кантрабасік, так. Я вось хадзіў у музычную школу. Я гуляў на гітары і на кантрабасе. А Міхась у школе гуляў у іншы кантрабас. Чаму ў школе? Я да гэтага прыйшоў ўжо ў сталым узросце. Окей, калі першы раз ты павёз нешта не зусім легальна? Слухай, гэта было ў 2012 годзе, мне ўжо на той момант 23 гады. Я да гэтага ставіўся максімальна скептычна да ўсяго гэтага занятку, нават сказаў бы негатыўна, то бок з такім пэўным снабізмам. А ўсё ўжо срокі даўніны ўжо выйшлі, так? Я спадзяюся. Окей. То бок вы гэта можаце не чуць. Ужо, калі мы правермся. Окей, працягвай. Слухай, я ўжо сваё пакаранне за ўсё гэта панёс і некалькі разоў. Так што сумнеюся, што нейкія прэтэнзіі ў польскіх уладаў ёсць да мяне. 12-й год шчыра, ставіўся скептычна, негатыўна да гэтага ўсяго, з пэўным снабізмам, але
да гэтага ніколі ні разу не вазіў, нічога такого, ездзіў Польшу, але звычайна гэта былі там па вучобе, звычайна гэта там просто літаральна па закупах, там то з'ездзіць там набыць себе шмоткі, все остальное. І нейкія цыгареты я разглядаў выключна як, мне просто настолькі было лянота гэтым займацца, я так, ну, у тым плане, што я разумею, што ну, наўрад ці там можна нейкія рэальныя грошы зарабіць на гэтым всім. Але потым трошкі маё стаўленне змянілася. Ну, трэба разумець, 12-й год я на той момант ужо падпрацоўваў, быў у меня фрыланс журналісткі. Так. Гэта трэба разумець. Што? Гэта трэба разумець, так. Гэта трэба разумець тым, што фрыланс журналісткі ў Брэсце, гэта значыць тое, што ў цябе вельмі шмат вольнага часу. Вельмі шмат. Гэта не журналісцкая праца ў Мінску, гэта не журналісцкая праца там в іншых буйных гарадах. Брэст, гэта ўсё ж такі, хоць і гэта і абласны цэнтр, там не столькі адбываецца падзеяў, не столькі там нейкіх нагодаў інфармацыйных, таму часу тебе становіцца вельмі шмат. І так як я жыў у Брэсце, сябры мы таксама брэстаўчане, вядома, што сярод тых і былі людзі, якія гэтым займаліся. Напішым, на такіх ведаеш, нават цэлыя былі сямейныя кланы. То бок там, ну, літаральна у меня быў ёсць сябар, якога гэтым займалася ўся сям'я. Ну, і, в прынцыпе, такіх людзей дафіга. Там взять там брэстаўчане зараз разумеюць гэты раён там, як он, Бернады называецца, які там уже ён блізкі, самы блізкі раён Брэста, вось менавіта да Варшаўскага моста. Там хіба што не хата, гэта такі, ну, прыватны сектор, там што не хата, людзі гэтым займаюцца так ці інакш. Вось. І просто шмат вольнага часу. На той момант я ўжо стаў аўтамабілістам, там некалькі месяцаў як. І мой сябар такі... Якая была тачка? Mazda 626 93-го году. І гэта быў, дарэчы, зусім не кантрабандысцкі аўтамабіль, то бок все ездзілі там на пасатах, на аўдыасотках, на пятых бумерах. Чым гэта? Ну, гэта таму, што яны больш сабе змяшчалі, так? Ці навошта яны... Такі выбор машыны быў у іх. Такі выбор, таму што, ну, пасат, ён сам па сябе самы папулярны аўтамабіль сярод, нават цяпер, сярод другаснага рынку, то бок вторічка. На той момант быў папулярны. Ну, трэба адразу разумець, выкінуць все гэтыя стэеатыпы, гэтыя словы пра соляравозаў. Гэта асобна пагутарым. У 10-е гады гэта ўвогуле знікла як клас. Соляравозаў іх не было, там потым прыслумач чаму. Але, ну, з 90-е, напрыклад, соляравозы былі і проста бензавозы. Бензавозы? Прысутнічалі. Глядзячы, што ты вазіў. Ну, тым, што я не памятаю дакладныя лічбы, але нейкая фішка ў Пасата ёсць такая, што яго афіцыйна, здаецца, 70 літраў бак. Гэта ўжо трошкі больш за звычайны бак. То бок у меня, здаецца, у Мазде было 50, я не памятаю дакладна, ці 50 і 55. Там было 70 па паперах, але не па паперах, туды залівалася нейкім чынам сотка. Мне здаецца, што мы цяпер записываем спешл Top Gear. Ну... Пачакай, гэта, ну, то бок, можна было правозіць шмат паліва у баке, у баку. Можна было правозіць шмат паліва ў баку. Але ж, акрамя гэтага паліва, можна яшчэ што-небудзь было правозіць па ўсей машыне, ўсё гэта распіхаць. Як разумею, у Пасаце легчэй гэта распіхаць, чым у твоёй Мазде. У Пасаце яшчэ трэба што сказаць пра бак. Некаторыя, наколькі я ведаю, яшчэ разварвалі гэты бак. Нейкі дадавалі яшчэ нейкія літры, то бок там, я не ведаю, ну, адмыслоўцы можа паправіць каментах, но мне здаецца, до 150 можна разварыць. Мэд Макс нейкі. Хаця, можа, памыляюсь у лічбах, ну, 120, мне падаецца, дакладна там можна было заліць. І гэта так даволі шмат. Ну, типа, плюс да ўсяго, Пасат сам па сябе, калі мы кажам пра універсал, гэта такая зручная машына, каб штосьці перавозіць. Тому што, ну, як бы там, ты літаральна можаш там лядоўную засунуць, там усё павез, блин, як бы, а то, што там цыгареты запіхаюць у любую машыну, можна цыгареты запіхаць, схаваць, як бы, тут не такое. Тут уже больш пытанне таго, што проста папулярны аўтамабіль, разам як там і Audi сотка, як і Бэха 5 90-х, то бок гэта ўсё папулярнае, таму ёсць на рынку, на гэтым ганяюць. Там Mazda была не настолькі папулярная, хаця даволі, ну, па Беларусі гэта была папулярная марка, але я на мяжы не бачыў шмат іх, бачыў там 1-2. І гэта, в прынцыпе, таксама быў плюс майго аўтамабіля, тым, што... Непрыкметны.
па-першае, непрыкметнае, тому што, ну, калі ты едзеш, грубо кажучы, ты едзеш на пасаце, то польскі цэльнік, польскі мытнік адразу разумее, што ты наўрад ці там едзеш, там, не ведаю, там, помнікі архітэктуры глядзець у Кракаў. Хутчэй за ўсё ты едзеш у Тэрэсполь. Ось. Окей, цябе заманілі у прыступную сеть. Сябар меня падбіў, ну, плюс заўсёды у меня, ведаеш, у меня заўсёды былі візы, і заўсёды яны былі, хутчэй за ўсё, нейкія халяўныя, я ніколі за візы не плаціў. То бок, потому что я там ці студэнтам быў, ці НДАшка, ці журналістыка, заўсёды у меня былі халяўныя, дзякуй, да, польскаму ўраду. Заўсёды у меня былі халяўныя шэнгены. І таму мне сябар такі кажа, блин, ну, у тебя так шмат вольнага часу, у тебя там есть машина з'явілася, у тебя есть віза, блин, чаму ты гэтым не займаешься? Давай я там тебе дапамагу, покажу все як. Я не ведаю насамрэч, потому что нейкай такой асаблівай патрэбы ў гэтым і не было, потому что не было у меня там, ведаеш, на той момант нейкага бездзенежжа, не было такого, что там вось там без працы сидзеў, праца была у меня насамрэч, і грошы былі для Брэста, я атрымліваў нармалёвы, але нейкая такая цікавостка, нейкая такая авантура з'явілася, я такі падумаў, ну давай паспрабуем. Вось мы першы раз паехалі сябрам, ён там сидзеў як штурман побач са мной, калі мы там хавалі гэтыя цыгареты, он там адмыслова казаў, шмат не кладзі, тому што я не ведаю твою машину, я не ведаю так. Што ён казаў, я не ведаю твою машину, я не ведаю там, дзе хаваць. Мы паклалі там 8 блокаў, умоўна. Блок для тых, каму не ведаю, трэба тлумачыць, гэта 10 пачкаў цыгарет. Цыгареты, каму трэба тлумачыць, гэта не тое, што вы звычайна паліць. Гэта нейкія адмысловыя цыгареты, кшталту. Што гэта? Мінск фест, што гэта было? Ці фест, часцей за ўсё плоскі, ці красны фест, ці чорны НЗ, напрыклад, вось гэта тры асноўныя. Часам хтосьці прасіў, я ўжо не памятаю, здаецца, ці прэм'ер, ці... То бок гэта было па замовах? Ну, часцей за ўсё так. Ну, так, гэта было па замовах, але, ну... А дзе ты гэтыя замовы? Там на форумах нейкіх глядзеў, ці што? Як ты даведаваўся, што трэба прывесці там фэст? Ну, слухай... Тое, што меня подцягнули у гэтае ўсё, то бок меня уже подцягнули на все готовое. То бок меня уже там познаёмілі з людзьмі, там, з нейкі там умоўным, назовем его там, умоўно назовем, там, пан Якуб там есть, там, пэўна. Ну, умоўны пан Якуб. Якой яго умоўны адрес? Бжеска 20. Гэта жарт. Ну, просто заўсёды есть там нейкі тэрэспольскі мужичок. Там весь Тэресполь на гэтым жыве, там не толькі там мужичкі, там все жывуць. Гэта ідэальны варыянт, калі у чалавека свой уласны дом со сваім уласным гаражом, куды ты там заязджаеш і просто растарваешься, як мы гэта называлі. Ось. Ну і просто мой сябар, першы раз мы паехалі 8 блокаў, і літаральна вось мы там праехалі мяжу. Пачакай. А ў гэтыя 8 блокаў, ну, наўрад ці ты просто побач з сябрам паклаў недзе, і ён такі едзе на блоках. Табе трэба было іх кудысьці там параспіхваць? Частку пакідаеш на сабе, там типа блок, можа нават 2. Калі ты дрыш, як я, то можна было і 5. Пачакай, на сабе, то есть ты абвязваеш сабе, ці што? Береш шкарпэтку, засовываешь яе, не ведаю, там 5 пачкаў. Вось гэтую шкарпэтку, напрыклад, ну я там под пояс себе засовывал, так і мне 23 гады у меня пуза не было, і зараз асабліва няма. У меня там, типа, есть такая простора, засовываешь под пояс, і типа... Вось што мы бачылі на фотоздымках сёння. І типа... Ну, типа, і всё. Ну, некалькі блокаў, ну, блок ці 2 можна раскідаць по салону. Ну, там, типа, ведаеш, там, недзе там... Ну, заўсёды, па-першае, есть норма. Норма — гэта 2 пачкі ты можаш весці. То бок 2 пачкі, калі там ця знаходзяць, ты кажаш, ну, гэта норма, типа, всё окей. Там 10 раз 2 пачкі. Некалькі пачкаў раскідваеш по салону, ну, так, там, типа, недзе там, можа, там... Сябры забыліся. Захаваў там бардачку, там, недзе там закінуў, яшчэ дзе-небудзь, там, падробязі, так. Ну, але асноўнае месца — гэта нейкія там нычкі, так, в асноўным. Дзе у твоёй масці былі нычкі? Як бы не было спецыяльных нычак, то бок я не рабіў, я просто там, мы сябрам спецыяльна перад гэтым рабілі аналіз майго аўтамабіля, дзе шукалі месца, дзе можна схаваць. Ну, я не буду казаць дзе, таму што, ну, просто
Магу падставіць людзей, якія, напрыклад, на Маздзе 626 дагэтуль ездзяць, но гэта будзе не вельмі, гэта будзе вельмі карысная інфармацыя для польскіх мытнікаў, але не вельмі... Ты на беларускай мове размаўляеш, так што яны хочуць заўсёды цябе не зразумець. Ну. Пра гэта асобна потым пагутарым. Окей, все запісаем. Асобна пра беларускую мову. Пра польскіх мытнікаў. І... Просто там шукаеш нейкую нычку, засоўваеш туды і едзеш. Некаторыя людзі, вядома, тым, хто рабілі гэта неяк так больш масава, у якіх гэта ставілася на нейкі такі поток, яны там нейкі разварвалі нычкі, там спецыяльна там перараблівалі свой самоход аўтамабіль. Ось, фішка была ў чым? Я калі першы раз праехаў, там скінуў там гэты там 8 блокаў, трохі там ішоў таго ж пана Якуба умоўнага зліў паліва, хаця паліва там гэта не было прыбытковым ужо на той момант, пазней растлумачу чаму, то бок там з паліва там яшчэ недзе там можа $15-20 зарабляеш, хаця гэта дробязь. Умоўна там за всю паездку там зарабіў недзе там, ведаеш, вось за ту паездку там $100. Я такі, ведаеш, там атрымліваю на рукі $100, так аналізую, камон, я тут пасядзеў у машыне 3 гадзіны там сябрам, паслухалі музыку, пакекалі, і я за гэта $100 атрымаў. І такі думаю, за то, што 8 блокаў машыну запіхнуў, такі думаю, так гэта атрымліваецца. Калі я засунуў машыну не 8, а 20 блокаў, я атрымаю недзе там $200+. Наступного разу я паехаў, засунуў і атрымаў $200+, і на гэта сапраўды падсаджваешся як на наркотык. Таму што гэта, гэта нават не фізічная праца, гэта цяжка назваць фізічнай працай. Просто, як мне на той момант казалася, што гэта, літаральна, гэта пераязджаеш мяжу і нібыта грошы з дрэва збіраеш. Вось так гэта падавалася на той момант мне. Але трэба адзначыць, што гэта быў 12-й год, і у меня был аўтамабіль на бензіне, і ўвогуле для аўтамабілях на рухавіку ўнутранага спалення у 11-м годзе ввели абмежаванне. То бок можна было выязджаць толькі раз на 8 дзён. Это вось наш такі любімы беларускі рэжым. Вырашыў так пазмагацца са сваім народам, які ездзіць у Польшу затарвацца, не набывае нічога ў беларускіх крамах. Нібыта вырашылі такі зрабіць крок. Як бы гэта не распаўсюджвалася на газ, то бок людзі, якія ездзілі на газу, то бок яны маглі ездзіць на газу колькі заўгодна разоў. Але мне там толькі набыў аўтамабіль, я ведаў, што там, калі ставіш газавую установку, гэта ты псуеш рухавік свой, мне было неахвота было гэтым займацца, плюс я не хацеў, як бы там, ведаеш, становіцца на 100%, так, цалкам на колы гэтай кантрабанды. Я думал, так, раз 8 дзён паездзіць, гэта так, ведаеш, нейкая просто такая забаўка, нейкая, там, хобі. У пэўны момант я потым зразумеў, я там неяк падлічваў, атрымлівалася, што вось гэты занятак мне прыносіў разы 2 больш грошай, чым моя журналісцкая праца. Нават быў нейкалі прыкол такі, што, умоўна, гэта могло даходзіць недзе там до $1000 у месяц, там, за 4 поездкі. Для Брэста, дзе там, і $100 там, на той час там нормальны заробак, але такі звычайны заробак. Это былі там нейкія шалёныя грошы. Так, ты распавядаеш пра асночы бакі гэтага ўсяго. Але ж колькі раз гэтая ідылія працягвалася да той пары, пакуль цябе злавілі? Гэта ідылія працягвалася больш за паўгады. Ёма. Гэта вельмі шмат. Не Лоуну Джо. Гэта ён. Я сапраўды, як бы, тому што мой сябар, там, які ездзіў часта, у него была там машына на газу, там у яго там всей сям'і там машыны на газу былі, то бок у іх там, вядома, у іх там гэта было нармальная справа, там і трапляць на бокс. Бокс гэта у нашым лексіконе, гэта вось на польскай мяжы, з польскага боку, гэта такі гараж, дзе твою машыну заганяюць на больш дэтальны дагляд. То бок такі, калі ты просто праязджаеш мяжу, ты просто праязджаеш мяжу, калі ты цябе чымся там заподозрылі, цябе накіроўваюць на бокс. Яма яшчэ яе называюць, там, дзе твою машыну могуць там больш пільна даглядзець і ўсё знайсці. Часцей за ўсё там знаходзяць. Калі там усё. Гэта таксама асобная тэма. І
Я вось доўга ездзіў, то бок праездзіў паўгады, раз 8 дзён, і я, ну, там, паўгады не трапляўся. І мы неяк так сябрам спрабавалі там пазней аналізаваць, чаму так адбывалася, тому што ну, я там спісвал гэта на нейкі фарт, там, на нейкі, там, не ведаю, там, на тое, што мне там аўтамабіль не кантрабандысцкі, непапулярны. Ну, можа, сапраўды грала такая фішка, што ездзіў выключна раз 8 дзён. Ну, ці пабачыць, і аўтамабіль не кантрабандысцкі, раз 8 дзён. Ну, можа, хіба сапраўды ездзяць там па закупы раз 8 дзён. Чаму не, блин? Ну, калі бы быў бы сапраўдны кантрабандыст, бы ездзіў бы на газу, бы ездзіў бы на іншай машыне. Ну, ось. І нейка ось, пэўна, у людзей была такая логіка. Плюс у меня там віза была нейкая культурная. То бок там, ну, не такая, не па закупы. То бок быў шэраг такіх абставін, якія, пэўна, дзякуючы якім я не прыцягваў да сябе ўвагу. Але, як бы, есть, па-першае, такая тэма, што ў іх ёсць як бы база свая, то бок сваё там праграмнае забеспячэнне. Калі ты ў гэтую базу трапляеш, то ты як бы уже там у гэтай базе знаходзішся. Ну, то бок, я паўгады ў гэту базу не трапляў, і таму на год такіх як бы не было так, прыцягваць да сябе ўвагу. Плюс, акрамя як бы звычайных цэльнікаў, звычайных мытнікаў, якія даглядаюць твой аўтамабіль, есть такая служба, их называли черными. Это были так само цельники, але у них была не зеленая форма, у них была черная. Это был такі умоўны спецназ от мытнікаў. Ён не был неяк, ён не знаходзіўся непасрэдна вось у тым памежным пункце, дзе знаходзяцца іншыя мытнікі. Яны былі такія заездныя, то бок у них там былі нейкія такія, ну як бы рэйды, то бок яны там прыязджаюць вось конкретно гэты дзень на некалькі гадзін, але яны такі даволі, ну, агрэсіўныя ў тым плане, што яны там... Ну, якая правяраючая, карацей, гэта не проста мытнікі, а мытнікі плюс, яны правяраюць, як працуюць усе астатнія мытнікі, так я разумею. Яны таксама мытнікі, але, типа, трошкі... больш пракачаныя, якія не падпарадковваюцца непасрэдна кіраўніцтву вось гэтага памежнага пункту, яны там у іх сваё нейкае кіраўніцтва, і у іх там большыя нейкія правы, яны больш агрэсіўныя у стасунках да цябе, то бок яны, калі ты ім трапляешься, хутчэй за ўсё, то там цябе жопа. То бок там, калі там, ну там ва ўсіх чатах, якіх ты там сядзіш, там, ну там, калі там все там праскакивают, блин, чорныя прыехалі, все, гэта як бы, гэта тое ж самае, што там сабака прыехала. Это две галоўныя страхі кантрабандыста, гэта сабака і чорная. А калі яшчэ чорныя з сабакай прыехалі, гэта ўсё. Полный трындзец. Ось, я трапіўся акурат такі першы раз чорным, акурат такі яны хадзілі тупо па каналах, то бок, ну, гэта уже была зіма, штосьці я там палінаваўся, не так добра закруціў сваю нычку, яны там убачылі, што у меня там штось... Нычка закручвалася. Так. Скажу больш, она была, каб у яе пралезці, трэба было падняць капот. І яны там паднялі капот, убачылі, што там штосьці мне недозакручаны, такія, а што тут у пана? Типа, ну, з понтом, што вы там, лазілі? Штосьці туды? Я кажу, ой, у меня там зламалася там нешта, я там вырашыў, там, паспрабаваў пачаніць. Ён такі, ну давайте да ямы на нас, зараз пачынім вам. Я такі, блин. Тут мой фарт і скончыўся. Ну, загналі мяне на бокс, але у меня тады было... Ну, чым был прикол? У меня быў 21 блок у аўтамабілі. Очко. Так. І нейкім чынам у меня достали 14, 7 я яшчэ правёз. Я потрапіў, ну, типа... Так. Ну, гэта не самыя вялікія рэкорды. У меня там ёсць гісторыя пра сябра майго. Ну, і карацей, я тады, ну, фішка 12-го году, што яна была, перыяд, які я застаў вось гэтай паўгады свайго фарту, то што гэта былі сапраўды пэўным сэнсе такія залатыя часы. Потому што, ну, я там за гэта ўсё, за свае там 14 блокаў, калі я не памыляюся, ну, не атрымаў штосьці каля 1000 злотых штрафа. А гэта штраф што? Там цябе пісульку даюць, і ты павінен яе адразу плаціць, на месцы плаціць. Калі не плаціш, тады спірдалі да Беларусі, ці што? Калі не плаціш, то хоч великая верагоднасць, што тебе просто аўтамабіль не аддадуць. Ну, і там прыйдзеш за аўтамабілем, калі з грошамі. Ну, хутчэй за ўсё. Нават скажу, бывалі сітуацыі такія, ось, калі ты там... Калі ты, напрыклад,
Ну гэта асобная тэма, але хутенька. Калі ты, напрыклад, моя парада раней была, зараз моя парада ввогуле гэтым не займацца, але парада для людзей, якія проста ездзяць, напрыклад, там падарожнічаюць. Вось калі вы пад'язджаеце да Варшаўскага моста, ось яшчэ ў Брэсце вы знаходзіцеся, к вам, напрыклад, нейкая бабулька напрашваецца. Там, унучак, пусці, там да Тэрэсполя давязі мяне, калі ласачка. Там такі. Моя парада гэтую бабульку слаць куды падалі. Таму што праблема ў тым, што хутчэй за ўсё на гэтай бабульцы блокаў 10, ось, а можа і 20 все. І калі вас загоняць на яму з гэтай бабулькай, ну, і бабулькі знойдзяць гэтыя 20 блокаў, ну, няхай нават 10. Вот ты будзеш ты, как я кіроўца. Як кіроўца, як, ну, таму што штраф аформляецца на ўласніка аўтамабіля. Окей. То бок приписывается, ну, да аўтамабіля. Але там бабка может там пустить слезу и сказать: унучак, у меня грошей няма, я не могу заплатить. Ну, и ты як бы адтуль не з'едешь, блин, пакуль ты не заплатишь гроши, пакуль гэты мандат, гэты штраф не будзе аплачаны. Таму бабуляк бярыце на подвозку на свой страх и рызык. Ну, просто ведаеце, что может скончыцца тым, что ваш аўтамабіль там застанецца, калі вы грошы за бабульку не знойдзеце. Ну вось. Окей, табе налічылі, атрымліваецца 1000 злотых, ну, прыкладна, за 14 блокаў. І гэта, ну, высчытваецца, то бок, калі б у тебе было 7 блокаў, то было там 500 злотых. Так я разумею? Ці была нейкая фіксаваная сума, якую ты павінен сплаціць? Там была нейкая мінімальная сума. Ну там, ну гэта ўвогуле, дарэчы, цікавая тэма, тому што раней мой сябра, ён казаў, ён, здаецца, застаў яшчэ часы, я тады не ездзіў, калі там ввогуле один блок каштаваў 50 злотых штрафа, такога. І, ну, то бок 10 знаходзяць 500, ось у меня знайшлі 14, но я так думаю, плюс-мінус где недзе на той час 70 давалі ці 80 злотых за блок, што такое выходзіла. І то бок курс тады быў 3,8, то бок, ну, просто он гэта... Ну, і цяпер такі 3,8, ну, недзе. Ну, так, ну, просто у Польшы вельмі доўга гэты курс трымаўся. Ось, то бок, там, грубо кажучы, я атрымаў, ну, колькі там, $250 штрафу. І я там яшчэ завез сигареты, яшчэ прадаў іх. Ну, вынік все равно быў у мінусе, но мінус недзе, ведаеш, на $100. Ну, як бы такі непрыемна, але разумееш, ну, блин, я паўгады да гэтага ездзіў, як бы такая... Было прыемна. Ну, было прыемна. Ось. Застаў яшчэ такі часы, тому што і гэта... І просто так уже супала, но я неяк... Гэтая поездка такая была нейкая ракавая для мяне, тому што, ну, я там зразумеў першы, што ніякага фарту ў мяне няма, па-другое, я разумею, што я ўжо патрапіў у базу, але... Гэта была моя апошняя поездка недзе амаль што на год, тому што там праз тыдзень там патрапіў там аварыю сваю першую, там не страшная была, але аўтамабіль на некалькі месяцаў выпаў жыцця. Чорную метку выдалі, ну, так. Гэта чорная. Потым яшчэ там на пачатку 13-го года мяне там правоў лішылі, ну, гэта асобная гісторыя. Наступным разам, наступны спешл. Не, пачакай, давай трошкі да гэтага вернемся. Ты памятаеш свае адчуванні, як там увогуле было? То бок, ну, падыходзіць, кажуць: так, пан, і на бокс едзеш. І колькі гэта заняло часу? Колькі, што ты тады думаў? Што табе распавядалі, як, што будзе, ці ўсё для цябе было... Не, ну я ведаў плюс-мінус. І колькі часу гэта заняло? Зноў ж, таму што, ну, гэта гадзінах, ці там просто... Ага, ну, знайшлі, ўсё, давай. Колькі людзей стаяць на яму на чаргу. Таму што мяне там, ну, я не памятаю, колькі, ну, там, ну, гадзіны 3, я думаю, гэта все заняло. Таму гэта такое... Тому што тебе трэба будет дачакацца, пакуль там знойдуць там твою... Дойдзе чарга да твоей машыны, пакуль яна дойдзе. Там яшчэ можа... Ну, можна па-хуткаму, канешне, там, ведаеш, як некаторыя так рабілі. Всё аддаць, типа. Ну, сам аддаць. Можа, там, типа, слухайце, я, там, у меня там... Многія так і рабілі, там, для нейкага... Ось, 5 пачак везу. Ну, ведаеш, ну, можна там здаць, там, 3 блокі, сказаць, больш няма, типа, ну, за 3 блокі атрымаеш, там, штраф, там, 210 злотых. Ну, там, пары чуть не знойдуць, але там, ну, яшчэ 20 прывезеш. Ну, там, умоўна, можа быць такое. Ось, ну, непрыемныя пачуць, але мне неяк так, штося там посмеялся за іх, там, у меня нават нейкі там, ну, что нейкі прикол я зловіў, што я просто як яшчэ ездзіў, ну, я ж працаваў журналістам на тэму. Часам просто браў з сабой фотаздымаш, у меня валяўся там, ну, в сумцы і ў машыне, я такі, знайшлі фотаздымаш, у меня ж там зеркалка такая професійная, они такі, а что то есть? Такі, ну, блин, я дзенікажам працую, я што по приколу сказала, гэта на самом деле я не контрабандист, я просто гэта журналістскі эксперимент.
И они такие... Потому что спочатку, в принципе, там пошли шукать какие-то, знайшли такі цигарети, знайшли там 14, типу, о, який от у вас журналістський експеримент, зараз вам дам, типу, 1000 злотого мандата, я кажу, а я так на приколі кажу, да мне пофиг, я там, типу, я платить не буду, это все редакція платить. Ну, короче, ось такі були справи. Прикольно. Ладно, є інша історія. Того ж года. Як я провез свій максимум цигарет. У мене просто є рекорд мой особистий. Гэта 30 блокаў. І то толькі таму, што я дома больш блокаў не знайшоў. Блин, не ведаю, ось можна ці гэта распавядаць? Можна. Карацей, ну так как я працаваў журналіст... Блин, я могу, конечно, заменить, сказать, что это все про сябра гісторыя. Давай. Все повераць, давай. Так. Гісторыя про сябра. Давай. Есть у меня один сябр, і, карацей, у яго былі знаёмыя журналісты, якія працавалі на один польскі тэлеканал. Не будем казаць про які. Не будем. Ну, яны былі беларусамі, якія жылі ў Брэсце і працавалі на один польскі тэлеканал. Ну, такое бывае. І вось гэтыя журналісты кажуць майму сябру: Михась, ты ж там у Польшу ганяеш. Нам так трэба... само сябра Михась зовут. Так, Супала. Супала. Ты ж там у Польшу на своей Мазде гоняешь. Сама Мазда, окей. Мы хотим сгонять у Галаподляску, снять там репортаж, там неважно, там про то, як там поляки на белорусах бизнес робят. Ну, такая тема. Жуть. И можешь нас свозить? Заплатим тебе там, ну, заплатим тебе, короче, неважно. Я таки, ну, в принципе, чему не, погнали. И в некий момент один из этих журналистов мне телефонует: Михась, скажи там свой номер автомобиля. Я такие, навошта? Они такие, ну, там просто польский МЗС домовляется. Как мы поехали по дипломатичному каналу. Я такие, блин, дипломатичный канал. Гэта той канал, які ніколі не чапляюць, так? Ось. Гэта значыць, можна туды запіхаць вельмі шмат цыгарет, і ніхто не будзе правяраць. Слухай, а чаму твой сябра Михась ён не падумаў про тое, што можна ўзяць нейкі трак дальнабойны, там запихнуць яго цыгареты, паехаць по дыпламатычнаму каналу? Можна ж было б адразу пуліцэрскую прэмію атрымаць. Ці Дарвіна, я не ведаю. Ось такая гісторыя. Так што... Прикольна сябра. Да, прикольна сябра. Так. Я не памятаю, як называлася той тэлеканал. Але нейкі польскі тэлеканал. Ці Полсат, ці ТВП. Увогуле гэта Радыё Марыя была. Што за ўсё. Ось такія справы. У 13-м годзе што адбылося? Адбылася такая вельмі пераломны момант, бо палякі паднялі штрафы вельмі моцна, ў 2 разы. Што гэта значыць на практыкі? На 2 разы больш цыгарет трэба весці. Не, то, што ты зарабляеш, в прынцыпе, тое ж самае, што і зарабляў, але твои рызыкі павялічваюць 2 разы. То бок, калі ты там раней... Ну, як бы гэта моцна шмат каго падкасіла, па-першае, то бок, там некалькі разоў штраф атрымаў, і ты ўжо там статус-кво свой аднавіць не можаш. Ужо там некаторыя проста павылазілі з гэтага ўсяго. Але горш за ўсё было тое, што моцна ўзяліся за польскіх кантрабандыстаў. Трэба разумець, што польскія кантрабандысты, яны былі, палякі менавіта, яны былі яшчэ больш такія злосныя, чым беларусы. Гэта там, калі там беларус везе там 20 блокаў, то паляк везе там 40-50. Он просто на блокі едзе. Колесікі прышапіў і ўсё. Таму што, палякам як бы у іх там яшчэ фішка такая, што, па-першае, у іх як бы і ўкладанне менш. Камон, там, типа, калі там у Беларусі нейкі там Пасат Б3 каштуе $1000, то Польша 1000 злотых. Там, типа, літаральна можа быць такое, блин. То бок там плюс да ўсяго штрафы, здаецца, я не памятаю, ці меншым былі,
Магчыма, нават і менш штрафы іх былі, але нават калі не былі, у іх была такая фішка, што, напрыклад, калі ты атрымаеш буйны штраф, ты можаш, напрыклад, падаць у суд падаць, там гэта ўвогуле. Аскардзіць яго. Можаш увогуле там дамовіцца, каб цябе на нейкія грамадскія працы накіравалі, то бок не сплачваецца гэтыя некалькі тысяч там злотых, а просто там дамовіцца і там некалькі гадзін там, не ведаю, там плот памаляваць, ці там нешта падмесці. Свой. І многія гэтым карысталіся, так што ў гэтым нормально. І карацей, у 13-м годзе яны такія вялі абмежаванні, яны вельмі закранули, ну, всіх яны закранули, але палякаў вельмі закранули тым, што польскіх кантрабандыстаў, тым, што яны пачалі машыны канфісковаць. Даходзіла да гэтага, там нават за одну паездку маглі, прычым машыны, ну, чым фішка была... Гэта залежала, хутчэй за ўсё, ад памеру таго, што ты везеш, ад памеру штрафу, так? Ад памеру, колькі ты везеш, а па-другое, ад таго, перароблены ў ці аўтамабіль ці не. Калі ён ці перароблены, то ты там нейкі зварыў там нейкія нычкі, ну, то бок гэта ўжо ўспрымаецца, што гэта, ну, як бы... Ну, парушэнне, там ёсць адпаведнае. Ну, то, што нават парушэнне, гэта сродак парушэння вось гэтага, сродак, якім ты здзейсніў парушэння, яго канфіскуюць па гэтае. Ну, гэта там... І гэта дашло, дарэчы, да такой прикольнай штукі, што польскія кантрабандысты аб'ядналіся, і яны страйкаваць пачалі. То бок у 13-м годзе у них сапраўды іх была. Што? Як гэта было? Яны перакрывалі мяжу да таго, як гэта рабіў Балкунец? Плюс-мінус так, то бок яны павольна праходзілі мяжу там. Вось такім чынам, то типа італьянская забастовка. Ну, типа таго, так гэта і ну сапраўды там скардзіліся, лісты пісалі, і гэта сапраўды пэўным, ну, не цалкам вядомая на там перамога была, але на пэўныя саступкі там все ж таки ўлады пайшлі, то бок яны перасталі канфіскаваць аўтамабілі, што ўжо было такім значным перамогай. Гэта просто, ты не памятаеш, гэта была змена ў законе, то бок яны дамагліся зрабіць, ці гэта была змена ў правапрымяненні? Правапрымянення. То бок там быў пэўны закон, ну там, то бок там, не ведаю, там Любавецкі нейкі там воеводства, што прыняла, што вось цяпер, ну, я умоўна, не факт, што так оно было, штосьці прыняла, што цяпер штрафы цяпер такія. І там штосьці мы сябрам недавно абмяркоўвалі, ён просто нагадваў мне, і он мне распавядаў, што там нават нейкі ему знаёмы паляк паказваў ліст, які он там дасылаў, там прыйшоў адказ, і ему там нават адказалі на ліст, там на петыцыю, тое, што вось, ну, штрафы мы панізіць не можам, типа, гэта уже не абмяркоўваецца, але вось тое, што машыны канфісковваюць, гэта ўжо перагібы на месцах, вось гэтага не будзе. Вось яны гэта дамагліся, плюс дамагліся таго, што гэта не было такой шырокай практыкі да гэтай, але вось сапраўды з гэтымі судамі дамагліся, што можна было абскарджваць прысуд. Як это выглядала? Меня ў 13-м годзе загналі на бокс, мне знайшлі там, не памятаю колькі, ну там типа умоўна 10 блокаў у меня знайшлі, і мне за 10 блокаў, ну, штрафы падняліся, мне там хацелі даць 2000 злотых штраф. То бок гэта адразу адчувальна, гэта 500 баксаў. І я такі, блин, што рабіць, сябар мне, мы сябрам тогда акурат ехалі, он кажа, да, блин, да сонду падавай. Я такі просто там, дзе сплачваць, кажу, хачу праз суд вырашаць пытанне. Яны такія, ну, типа, окей. Ну, мінімальна мне палічылі, то все роўна з мяне знялі там 1000 злотых, я заплаціў 2 разы менш, і типа, все, твою справу накіроўваем на суд. Суд там неяк адбыўся, мне ў выніку нічога там цягам года нават не прыйшло, но як я разумею, такая нармальная практыка, ну, суд, типа, там хутенька разглядаў справу, типа, ну, ён уже аплаціў 1000, ну і хопіць, ну, типа, прэтэнзій да яго няма. Ты так думаеш, што было? Хутчэй за все, ну... Ці на цябе ўжо вісіць нейкі штраф? Не павялічваецца за 11 год ужо. Ну, я думаю, гэта бы неяк бы ўсплыла, і там... Цікава, паглядзець. Не, ну гэта такая практыка, то бок не я першы, хто з гэтым стыкаўся, мы просто палічылі, што типа і все, прэтэнзій не маем. Ось, в 13-м годзе была такая. І гэта, насамрэч, прикольная фішка, што ж-таки розніца менталітэтаў, то, што палякі нават спрабуюць свае правы бараніць там, дзе яны, ну, як бы не маюць права фактычна бараніць, тому што яны парушаюць, ну, просто... Але гэта нават не толькі там справа законнасці, сколькі там просто нейкай там чалавечай годнасці. Ну, сапраўды там, ну, перагібаюць на месцах, ну, не могуць там аўтамабілі канфісковаць, яны дамагліся гэтага. Гэта прикольна, тому што напрыклад, як бы ад беларусаў такога не было, ад беларусаў было, напрыклад... Цікава, чаму?
Ну як прыклад, у 11 годзе, калі вось увялі гэтую абмежаванне раз 8 дзён, таксама быў пэўны страйк у Брэсце, калі ў Брэсце з брэсцкага боку перакрывалі там дарогу, гэта былі там, я не памятаю ўжо, я працаваў як журналіст акурат такі, здаецца, там з десятак аўтамабілей. Я думаю, то десятак пачак вёз тады. Гэта быў з десятак аўтамабіляў, і то там, можа, там 15 максімум, то гэта не нейкая масавасць. І тое, гэта ўсё адбылося толькі таму, што там завадзіламі былі мясцовыя актывісты, якія кантрабандыстамі не былі, і гэта было ўсё акурат, ведаеш, на хвалі маўклівых пратэстаў, якія праходзілі тады па ўсёй краіне. Гэта было на хвалі вось гэтай акцыі «Стоп бензін». То бок, такія былі у паветры пратэсныя настроі, якія там падагрэлі мясцовыя актывісты. І тады нават там Сумар, тагачасны кіраўнік вобласці, прыехаў там сустрэцца. Ну як, он прыехаў там, памяўніў: «О, я далажу прэзідэнту о вашай праблеме». Ну і все, праблема, як мы ведаем, не вырашылася. Все раз'ехаліся, і ўсё, Все раз'ехаліся, праблема вырашана. Все нормально. Ну, вось, і ў 13 годзе была такая сітуацыя, што, як бы, многіх яна, як бы, падкасіла, многія сышлі. Окей. Все роўно ты там нешта вёз, нешта атрымаў. Калі ты вырашыў пасля таго, як у цябе забралі правы, вярнулі іх, што ты там аварыю трапіў, чаму вырашыў вяртацца да гэтага? Насамрэч, мне проста была нейкая сапраўды не звязана з кантрабанднай паездка, штосьці нават, можа, і па працы журналісцкай, трэба было штосьці адчыніць. Гэта, трэба разумець, што ты не можаш, ці недастаткова мець візу, каб просто потрапіць. Трэба, каб твой аўтамабіль, на той момант гэта была зелёная карта, так называемая, якая там каштавала 50 евро ў месяц. І, вельмі шкада, ведаеш, мне трэба было з'ехаць, трэба было там зрабіць нейкую працоўную паездку, і мне было вельмі так не шкада там вытрачаць просто 50 евро, і потым гэтымі не карыстацца. Я такі, ладно, паезжу яшчэ там раз 8 дзён. Я тады пасля таго, як штрафы паднялі, шчыра кажучы, там асобы, я тады на той перыяд 2 разы штраф атрымаў, у меня такого, ці один раз атрымаў штраф, такога імпэту больш ездзіць асабліва не было, то бок там вось той другі штраф, незіраючы на то, што таксама там на 1000 злотых быў, неяк он меня падкасіў, там і фінансава, і ўсё астатняе, такое было насамрэч. Што яшчэ прыгадаць з такога? Чакай, на гэтым твоя кар'ера кантрабандыста скончылася? На гэтым штрафе? Не. Окей. Калі ладно, яшчэ мы застаемся ў 13 годзе. Які застаемся? Я просто памятаю, такі выпадак быў. Ввогуле трэба варта распавесці, што там у палякаў, я ўжо кранаў эту тэму, ёсць свая сістэма, свая праграма. Хтосьці, ёсць такая легенда была, прынамсі, яна неяк так не пацверджана нікім, але пацверджана пэўнымі ускоснымі доказамі. Карацей, не пацверджана. Карацей, што калі ты рабляеш гэту праграму, калі ты там праязджаеш, там цэльнік правярае твой аўтамабіль, правярае, як ён там ідзе па праграме. Карацей, была такая фішка, што нібыта у твайго аўтамабіля ёсць пэўны рэйтынг, які можна як палепшыць, так і пагоршыць. Пагоршыць вельмі лёгка. Гэта трэба проста часцей ездзіць праз бокс і трапляцца там з нечым. Палепшыць яго, гэта не трапляцца, ці трапляцца на бокс і выязджаць з бокса чыстым. Бывалі такія выпадкі, калі там чыстым выязджаеш. І як бы былі пэўныя алгарытмы, нават людзі прылічылі, я ўжо не памятаю дакладна, хтосьці падлічыў, што кожная 6-я твоя поездка на аўтамабілі, ці кожная 7-я, ці кожная 6-я, яна будзе абавязкова праз бокс. Бок вязеш ты, не вязеш, там ёсць там... Няма ніякага, калі гэтым карыстацца сведчаннем, тады не мае ніякага алгарытму, просто табе паказвае, 6-й раз едзе, все, правяраем. Па-першае, ёсць чалавечы чыннік, просто ты не спадабаўся фізіяноміі цэльніку, і ён тебе накіроўвае на дагляд. Это правацца зарёнак пісала. Ёсць яшчэ такі чыннік, як вось тое, што ты трапляеш вось гэтую базу. І як бы у майго сябра, я там один раз на штраф попадаўся, і там яшчэ там пару разоў паездзіў, там нават просто па закупы ездзіў, но майго сябра, у яго там былі гісторыі, як ён там ввогуле
выязджаў там ці без штрафу ці там напрыклад хрестаматыйны случай калі выпадак калі ён загналі его на бокс даецца нават чорны ці потым ён думал собака трындзец капздец і штосьці там пачалі глядзець его аўтамабіль і бах у яго кніжка ляжыць такі гэты чорны бярэ кніжку а гэта Сенкевіч там уже не памятаю што ці потоп ці агнём і мяшом но неважно такі бярэ такі типа вау ты что там Сенкевіча читаешь он такі ну так цікава такі а ты что там типа поляк типа карта полякаў ці он такі не там беларус он такі блин беларус які там Сенкевічам цікавіцца такі а ведаеш ты Сенкевіч там Нобелевскую прэмію узнагароду калісьці атрымаў і мой сябар такі ну так ведаў 1905 годзе такі ніфіга сабе заве свайго там гэтага напарніка да яго падходзіць напарнік такі там Яцек там типа якім годзе Сенкевіч Нобелевскую узнагароду атрымаў такі сконт я вем такой ось паглядзі з кім працую там типа нічога не ведаюць там панабіраюць па аб'явах ну типа жу там пахіхіхал пахахахал і адпусцілі паехаў там типа так што не выкарыстоўвайце гэта як лайфхак на завтра усе просто Сенкевічам едуць. Але была і адваротная сітуацыя что ну пра нашых мытнікаў гэта асобная гісторыя тому што нашы мытнікі гэта калі там з палякамі ну, там не ведаю на 20 палякаў на 20 польскіх цэльнікаў там прыпадзецца там ну можа 5 нейкіх таких кончаных мразот ну просто такія ну звычайныя мытнікі там просто сваю працу робяць а есть такія якія вельмі сваю працу робяць вельмі паскудна ставяцца і там нават есть такія ведаеш некаторых былі такія мінушкі якія самі за сябе казалі там кшталту крот які там перароеце ўвесь аўтамабіль все да пашцы знойдзе ну карацей а наши гэта просто ну наши в прынцыпе яны самі па сябе такія там просто подбор кадраў такі мразотныя максімальна плюс да ўсяго у наших мытнікаў яны там службова ведаеш яны не могуць ездзіць у Польшу увогуле пакідаць краіну і у них просто ну некая такая і зайздрасць і нянавісць там для людзей нават не так кантрабандыстаў просто для людзей якія ездзяць за мяжу у них просто некая нянавісць такая ксенафобія і яны там ну, просто ну гэта спецыяльна зроблена каб ведаеш там каб неяк гэту агрэсію манетизировать у іх працу перавесці ну там сябар неяк ехаў его там біблію знайшлі она такая здзекавалась такая ах гэтым займаецеся яшчэ і біблію чытаць думаешь про себя блин там яшчэ не памятаю такого граха як не вадзее чырвоны фэст рэспалю доебалась ну карацей 13 пазней у меня был такі вельмі вялікі перапынак так. 13-15 я не ездзіў а з чым был звязан ён быў звязаны з тым что мяне шукаў военкамат і пэўны момант я не змог ездзіць за мяжу по аднаму злачынству за спешл ну і то бок там 14-15 здаецца толькі знялі з мяне гэта абмежаванне прычым як я даведаўся што я не выязны мы ў 14 годзе паехалі у Тамашоўку Тамашоўка гэта украінская мяжа побач з украінскай мяжой там нейкую зону адпачынку паехалі рабілі провады сябру у войска двум сябрам у войска там проводы рабілі і трэба было зганяць ва ўкраіну ў дюці-фры прывезці алкаголь ну і просто едем я за рулем і типа не выпускаюць не прывозяць ну не впускаюць там разбіраецца гэта яшчэ пятніца вечар быў типа там доўга разбіраліся гадзіну чакальнікаў тэлефанавалі кудысьці ў Брэст не маглі зразумець і акурат такі мытнікі хадзілі злыя там типа по той же самой прычыне з гэтай зайздрасці да нахер вы туды едзеце блин не можете як нармальныя ўсе пацаны там гарэлку краме набыць нахер вам гэты віскар блин там типа ну карацей так я даведаўся вярнуўся толькі ў 16 годзе тут уже была такая гісторыя больш нейкая такая вымушаная тому что мы там уже
атрымалася, што сядзеў без працы пэўны час. Я такі, Ну, калі ты ганяеш кантрабас па працы журналістка, гэта ніяк не звязана. Ну, карацей, сядзеў без працы, а ў Брэсце сядзець без працы вельмі непрыемна, таму што, ну, типа, у Брэсце няма нічога. Ну, няма Які у цябе былі альтэрнатывы? Да ніякіх няма альтэрнатыў. Ну, типа, камон, таму што, як бы, у Брэсце няма ніякага... Ну, у Брэсце праблема з працай з чым? Завод. Хто п'е брэсцкае? Ну, карацей, няма свайго роднага азоту, типа, няма свайго там беларускалі, так, няма такіх горадаўтваральных прадпрыемстваў, дзе людзі маглі бы зарабляць там. Ну, там. Таму, як бы, гэта адна з прычынаў, чаму вось там у Брэсце так кантрабанда развіта, не толькі там мяжа сама, вось. То, што у гародні там яшчэ ёсць там пэўныя альтэрнатывы, як не хочаш, не хочаш. Слушай, ну, хутчэй за ўсё прадпрыемства, якое, ну, гэты горад абразуе, гэта ёсць кантрабанда. Ну, вось. І ось акурат такі перыяд 16-го, гэта там недзе ці 2-3 месяцы, я ўжо не памятаю. Я гэтым ужо займаўся такое настала, то бок таксама не хацеў, але тут, па-першае, там без працы сидзеў, па-другое, праз 5 гадоў адмянілі вось гэтую раз 8 дзён выезд, то бок можна было ўжо спакойна ездзіць там ледзь не штодня. І гэта як бы у тэорыі гэта гучыць, як нібыта ты можаш больш зарабіць, чым там 4 паездак у месяц. Но на практыцы гэта зусім не так. На практыцы там раз на тыдзень, раз-два на тыдня ты все роўна ездзіш праз бокс, праз яму, і там тое, што ты за гэты час зарабіў, хутчэй за ўсё ты там застанеш. Ну, там, типа, у меня там, ну, за той перыяд, здаецца, быў адзін штраф, ну, такі, падкасіў, было непрыемна. А колькі? Не памятаю. Ну, то таксама там, можа, там 1500 злотых. Окей, то бок больш, хутчэй за ўсё. Ну, хутчэй за ўсё больш, але як бы было такое ўжо, то бок ужо на той момант я ўжо ацвярозіўся, не было такога, ведаеш, там гэтага некага максімалізма юнацкага, вось які быў там 12-м годзе, калі там ездзіў, паўгады не трапляўся, я думаю, 20 засунуць машыну ці 30 блокаў, блин. Ну, типа, там уже там, вядома, там аб'ёмы былі зусім меншы, там вазіў там да 10 блокаў, і то 10 уже там матч было. Ось, тому што ведаў, што, ну, трапляешся, все твои там 5 папярэдніх паездак, ну, все ідзе ў мінус, як бы. І на той час, ну, ужо, калі, можна сказаць, калі я ўжо працаваў кантрабандыстам, ну, на той перыяд, гэта як асноўны такі занятак, я ўжо зразумеў, што, ну, гэта вельмі не тое, чым я хачу займацца, ну, зусім не тое, тому што... Ну, гэта калі здарылася? Калі ты штраф атрымаў, ці калі ты зразумеў, пасядзеў, усё жыццё сваё пераасэнсаваў? Ну, плюс-мінус такое так і было. Ну, таму што калі ты на бок заехаў і якраз сядзіш усё сваё жыццё пераасэнсаваць. Ну, у меня была такая ситуація, гэта хіба што апошняя ці перадапошняя моя паездка, калі мяне заганяюць на бокс. Прычым была такая сітуацыя, што я па гэтых алгарытмах, па гэтай логіцы вылічыў, што я не мушу вось там, тому што я там да гэтага быў на боксе, але выехаў там, да, всялякі там падлічыў, што вось зараз можна ехаць, зараз засунуў не 10, засуну 15 блокаў, можна будзе праехаць, сарваць джекпот. Гэта лудаманія. Так. Гэта, ну, хутчэй за ўсё людзі, якія, ну, хварэюць гульняманіяй, хутчэй за ўсё таксама, якія ў казіны ганяюць. Ну, толькі розніца ў тым, што тут як бы шансаў выйграць больш все роўна, як там, ну, але все роўна, яны такія, ведаеш, таксама такія сабе. І калі меня загналі на бокс там з гэтымі 12 блокамі, я так, ну, трошкі як, ну, для сябе вырашыў, што як бы я бы не выехаў пасля гэтага, я гэтым больш не займаюся. Я вельмі спадзяюся, што я там выйду нормально, типа не знойдуць. Просто там была такая сітуацыя, што я разумеў, падлічыў, ну, пакуль ты там сидишь, чакаеш, там падлічваеш свае рызыкі, я разумею, што я вот нават калі зараз атрымліваю вось за 12 блокаў там такую-то суму, там умоўна, там, ну, там, типа, $700, я просто... У меня нема 700 баксаў, і у меня ў кішэні 0. Я сижу чалавек без працы, то бок я просто абнуляюся, літаральна. Я яшчэ без машыны.
Ну, не, машина застаецца. Тому што, як бы... А калі, напрыклад, я все ж таки праязджаю, ну, я там зарабляю, ну, умоўна, $100. Ну, типа, там... І я для себя думаешь, блядь, ну, серьезно, вось гэтыя $100, гэта вось каштуюць гэтых рызыкаў, блин, каштуюць гэтага ўсяго, гэтых нерваў, які ты зараз атрымліваеш, там, ну, типа, потому что я сижу, я уже з гэтымі грашыма уже фактычна там развітаўся. Я уже сижу такі думаю, ну все, блин, завтра трэба будзе думаць, як жыць далей з нулём у кішэні, блин. Для себя я вырашыў, што все, блин, я просто з гэтым завязываю. Ну, просто неяк на шчасце, просто там штосьці пашчасціла, ну, адхіхікаўся, там нормальная змена потрапілася, там у меня знайшлі блок у машыне, типа было на той час было негалоснае правіла, што 2 блокі, калі знаходзяць на яме, гэта кантрабанда не лічыцца. Гэта там фактычна цябе адпускаюць. То есть 2+2, то бок тое, што ёсць, і яшчэ 2. Нет, 2 пачкі і агулам 2 блокі. То бок 20 пачак, калі ўся знаходзяць, то гэта не лічыцца кантрабандай, могуць адпусціць, типа, ну, блин, каму там за 20 пачак штраф афармляць, там, типа, гэта больш там папяровай... Ну так. Навошта на цябе час вытрачаць, лепш там, пакуль ты там пакуль тебя отпустят, зловить нейкую там рыбешку покрупнее. Ну, типа, такая логика была. И у меня там штосьці знайшлі ў салоне. Ну, там была такая довольно смешная ситуация, что у меня была одна з таких нычек, такая минимальная нычка, она в подголовниках была. То есть подголовники, они такие, як бы, они полые. Ну, калі з іх усё подоставаць, не, они сами по себе полые, просто у меня был сверху чехол на их опранался. Он не был специально, это так было в машине придумано. Или этот чехол снимаешь, засовываешь туды, там, здаецца, блок нават змяшаўся, и типа такой хаваешь. И я такі... А колькі тебе подголовнику было? Подголовников, вядома, 2. Але я неяк так запихаў свою основную нычку, гэтае там умоўна там 10 блоков ці 11 так, что там уже не хапало, я такие, сколько у меня засталось? 1 блок. Ну, засунул его в подголовник. Засунул в 1 подголовник. И такие меня на боксе тогда запытывают, сколько в машине? Я такие, ничего нема. Они такие, о, пан Муві женіць нема, окей. Будем гулять в гэтую гульню. Ну, такие, они сами смеются, такие, починают. И такие, мытник залазит, такие, поднимает, о, подголовник, типа, может, там что-то есть. Поднимает 1 подголовник, и там цигареты. Такие, о, знавязываем, 1 блок есть, типа такой. І тут мусить хіба так само бути. Подрімає другі, там нічого немає. Він такий, як ти немає? Типа, ти чому туди не засунув? Типа, ти... Я такий, тому що, ну, типа, нічого нема більше. Взяв 1, как там, типа, палево відбити на дорогу, там, типа, що там. Він такий, а, ну, заглушить логічно, ну, ладно, їжджай. Типа, ось. Ну, але гэта я там зараз сміюся, тоді мені було не особливо весело, тому що... Окей, тоді у тую поездку ти вирішив, що більше займатися не будеш? Коли наступний раз поїхав? Ну, потому что у меня еще заканчивалася, у меня еще дзейнічала моя страховка. Я з'ездил еще раз, але уже без сигарет, просто там по закупу, ну, то бок это уже фактично была моя прошлая поездка. И она уже была так меня нервово подорвала, что я уже вырашыў, что, ну, я просто, по-перше, не хочу гэтым займацца, по-другое, як бы ёсць такі фактор, все ж таки, ведаеш, як у шахматах, калі ты добра гуляеш шахматы, все, что ты можешь в жыцці, ну, як бы, гулять добра шахматы. Ну, так, і ў чым аналогія? Ну, аналогія ў тым, што калі ты возіш цыгареты, ты ні ў чым асабліва не развіваешься, акрамя того, як ты возіш цыгареты. У гэтым тут развіцця, мало таго, што развіцця няма ніякага, тут сапраўды ж ну, фактор деградацыі пэўнай прысутнічае, тому што я просто бачыў, як людзі, як, там, не ведаю, якое слово добрае, становяцца скатамі, блин, ось, просто сапраўды. Ну, потому што заўсёды на нервах, заўсёды нейкія там, ведаеш, муткі, тому што, ведаеш, там заўсёды некая спроба сэканоміць, часцей за ўсё там людзі, ну, калі там людзі ездзяць там умоўна польскую ўладу, там гэтымі наёбваюць, шчыра кажучы, то і не будуць цурацца там і все астатняе жыццё будзе. Ну так, так само. Потому что люди там, мягко скажем, становятся дрэннымі, потому что гэта там максимально токсичная атмосфера. Ну там просто я бачу, калі люди, ну реально некую уже такую дичь рабілі, вось там такі у меня прыклад такі хрестаматыйны для мяне. Я нават гэта ў той перыяд не ездзіў, гэта быў 15-й год, я як пассажир вяртаўся, ехаў у машыне,
і просто была нейкая забіты былі каналы назад по вяртанню ў Беларусь, і мы уже на польскім баку стаім, і просто там была сітуацыя, што ўсё забіта, і нейкія людзі там спрабавалі, калі там пачынаецца рух, спрабавалі там улезці там без шаргі, там, ну, такое, ведаеш, скотская, там нейкая скотскія паводзіны. Нейкая цётка, прычым цётка, ведаеш, такая там на Audi соткі, там узросту маёй маці, там пытаецца ось пад нашу машыну заехаць, прычым так унахабную, прычым мало то, што там парушаючы там правілы, там парушаючы там все там нейкія там правила там морали нават контрабандысцкой, ну просто там вела себя по-скотску, там ледзь там машину нам не царапаю, я как пассажир, я вышел, я там типа в окенца погрукаў, там типа алё, мать, там нічога там не поблытала, там типа можа там, там просто окно не опустила и просто сидеть, глядеть уперед, нібыта мяне не існуе. Я такі, ну ладно, хер с тобой. Я просто стал там перед ее машиной, типа, каб не ехала. И не ведаю, что у человека в голове, она просто дала по газам, блядь. И поехал. Я просто в некий момент, я стал спиной, потому что, ну, у меня в голове не могло возникнуть, что человек может нажать по газам и наехать на человека, які спиной стоит. Я нават, ну, так, я нават сгруппироваться не поспел, тупо, блин, лег на капот. Я таким стою, думаю, блядь, что? Ніхера собі, там нават іншыя контрабандисты, там, хотя там, звычайна, ніякай солідарнасці паміж контрабандистами нема беларускімі, там, повылазили, там, погрукали гэтай цётцы, там, типа, мать, ты дурна чи ёбнута, ну, типа, блин, камон, блин, там, ну, просто. И, в принципе, ну, я тады, конечно, перхарэю, але глобально, як бы, не здзіўляюся, тому што як бы я ў 16-м перастаў ездзіць, але в прынцыпе тыя адгалоскі, тое, што я чую там пасля 20-го году, там тое, што зараз адбываецца, там зусім пиздец у нейкім такім чалавечым сэнсе. Гэта паміж тымі, хто ездзіць, ці паміж тымі, хто, ну, паміж памежнікамі, мытнікамі? Паміж тымі, хто ездзіць, як бы. Ну, па-першае, як бы все мы памятаем, што там ковід здарыўся і межы зачынілі. Да. І на той момант, як бы, ну, гэта такое ускосна, не ведаю, можна гэта лічыць за шквар ці не, але там у пэўны момант пускалі з Беларусі толькі студэнтаў. І все там контрабандысты, там нейкія там мужики 40-гадовыя, цёткі 40-гадовыя паступалі в універы, там у розныя каледжы, там всякую фігню, там каб гэты візы падчыняць, там, ну, і такія там. І там реально, літаральна гэта даходзіла до того, там мне там распавядалі гісторыю, што едзеш на аўтобусе назад з Польшы, нейкая чарга ўтварылася, там людзі выходзяць, такі кажуць там да палякаў, што за херня, чаму такая чарга, адкуль взялася, там типа такое, а што вы, там это ваши студэнты вяртаюцца, ось там на 5-м бумеры стаіць, блин, студэнт, блин. Ну, гэта там, я не ведаю, як гэта ацэньваць, ну, типа, гэта яшчэ умоўна, гэта можна спісаць на нейкую такую там, нават не то, що ерудицію, на нейку такі хитрасць, там, ну, типа, окей, може бути такое. Але, ну, глобально, якби там, наколькі я ведаю, там штрафы падняліся, ну, можа, яшчэ раз падняліся, але зараз там, ну, апошнія гады там яшчэ старалася горш сітуацыя, там, здаецца, нават даходзіла, што палякі ввели фішку, што там за другую поездку ці за трэцюю, калі ця хапаюць, ці могуць нават візу ануляваць, типа, то бок это стало ввогуле рызыкоўна глобальна, і там людзі там з 10 блокаў апусціліся до 3 блокаў, пачалі вазіць, там зусім там іншыя прыбыткі. І ну, такі маральны бок, што ў 21-м годзе, здаецца, там перасталі даваць, ці ў 20-м, ну, 20-м хіба хутчэй за ўсё ввогуле не давалі праз зачыненыя межы. У 20-м, 21-м перасталі даваць гэтыя візы па закупы, здаецца, такое штосьці было. Ну, і што рабілі брэсцкія кантрабандысты? Бралі самую папулярную візу на тот момант, гэта гуманітарную, блин, ну, типа, і ты як бы думаеш, ну, як бы з аднаго боку, як бы, ну, калі усім давалі, як бы, палякі, то чаму, як бы так, чаму ім гэтым не скарыстацца? З іншага боку, ну, блин, а можа хтосьці не атрымаў, блин, ну, ось хоча просто... так і было. Ну, конечно. Так, ну, типа, больш за то, і там ще там да нейкіх приколаў даходзіла, што мало того, што там візы гуманітарныя паатрымалі, дык яшчэ там умудрыліся гэтыя
ВНЖ гуманітарныя падчыняць, блин, і з гуманітарнымі ВНЖ ездзіць, а потом здзіўляецца, чаму мы там падоўжыць ВНЖ не можам, блин, тому што, блин, чаму нам адмовілі, блин. Да нейка, гэта вось, як па мне, гэта сапраўды ўжо скотства вось так. Але гэта яшчэ як бы там не самы такі верх гэтага такого, да чаго скотства можа дайсці. Наступная прыступка гэта тое, што пасля 22 году пачатак вайны гэта зараз стала ввогуле там новай залатой нейкай хваляй для брэсцкіх кантрабандыстаў, таму што там уже так умоўна назовем кантрабандыстам, насамрэч проста людзі, якія зарабляюць на памежжы, на тое, што пачалі вазіць всю гэтую тэхніку, вядома, у якім накірунку працаваць на расіян. То бок, калі там раней, там умоўна, у мае часы там, я там не ведаю дакладных лічбаў, але там плюс-мінус у 13-м годзе, памятаю, там выйшаў iPhone 5S, гэта быў тады. Мы яго вазілі за $10, типа ў Беларусь правозіў з Польшы. То бок так, за паслугу. За паслугу ты яго правозіш, $10 каштавала. Зараз там хутчэй можа і да соткі даходзіць, типа за iPhone там можа і больше. Кажуць, там гэты рынок люксовых аўто, там не ведаю, прыкрылі ці не прыкрылі, там ввогуле там да нейкіх такого шаленства даходзіла, што там просто як чувак... як у 90-х, калі гналі машыны з Еўропы, хутчэй за ўсё. Так, але у мае часы там, типа, 12-13 годзе перавесці машыну, умоўна, быць чалавекам, які Тырасполя сядзець за руль, перавезе праз мяжу, там аформіць дакументы, потым сходзіць сюда і там перааформіць, гэта ўсё, то есть такой прокладкай пабыць, гэта каштавала там $100. Зараз гэта под шутках, не ведаю, як вось менавіта вось Тырасполя перавесці, але я чуў, што людзі, якія ў Нямецчыну ездзілі, перавозілі вось чыста да Брэста, там на некалькі $1000 даходзіла, там просто такое, як бы. Плюс да ўсяго міграцыйны крызіс, мы памятаем, і ніхто там не цураўся, напрыклад, там павазіць нейкіх мігрантаў да нямецкай мяжы. Гэта ж яшчэ дрэнна з маральнага пункту гледжання. Не толькі што там закон парушаеш, окей, кантрабандысты парушаюць закон. Такое здараецца. Але ж ты забіраеш нават не тое, што ты там кагосьці праводзіш незаконна праз мяжу у Нямецчыну. Гэта праводзіш. Але ж ты забіраеш, гэта паслуга, хутчэй за ўсё, вельмі шмат грош каштуе. Ты забіраеш грошы ў тых людзей, якія ўсё сваё папрадавалі, і ты там нейкія шалёныя грошы зарабляеш на гэтых людзях, якіх неяк па-скоцкі, а ты павінен іх па-скоцкі хутчэй за ўсё пераводзіць, каб іх не знайшлі. Радзі ты пасадзіш іх на ўсе месцы. Хутчэй за ўсё так. Тое, што я чуў, там даходзіла, вось мне сябар казаў, што яму знаёмы беларус прапановаў. Там возьмі, пасадзі там 600 за чалавека $, давесці да нямецкай мяжы, там недзе выкінеш. Так. Гэта яшчэ нават хіба што не самае скотскае. Самае скотскае, што я пакуль чуў, але такіх, ведаеш, доказаў гэтага няма, ўсё такое вядома там на словах, што пэўны час на пачатку вайны ў першыя месяцы была тэма, што у Брэсце прадавалі грыўны, якія везлі ў Польшу, якую пазней адменьвалі на злоты і вазілі. То бок, калі там пачатак вайны быў, ведаем, што шмат мігрантаў ехала ў Польшу, і тады шмат якія банкі рабілі гэта такое, ведаеш, сумнеюся, што гэта неяк было эканамічна выгодна, але хутчэй такое з нейкай салідарнасці, больш з нейкай такой падтрымкай яны мянялі па нармальных нейкіх курсах грыўны. Потому што звычайна, наколькі я разумею, грыўну наўрад ці можна там у Польшы памяняць неяк. Хутчэй за ўсё ёсць, трэба проста нейкі спецыялізаваны банк ісці, там не галоўны філіял, напрыклад. Там вось на потоку мянялі, і проста у Брэсце з'яўляліся грыўны, якія людзі там перапрадавалі, везлі пазней у Польшу, такая была такая асобная тэма. Як бы лагічна падумаць, адкуль у Брэсце маглі з'явіцца грыўны. Хутчэй за ўсё з нейкага Мазыра, з нейкай Рэчыцы, з нейкага Гомеля яны прыехалі разам з гэтымі унітазамі, людзьмі, якія так унітазы везлі. І вось гэта ўсё, так што... І людзі, як бы там таксама такі былі
майму сябру, які зараз Польшы знаходзіцца, мы там прапанавалі, можа там даведацца, кажа, камон, ты ведаеш, ну, адкуль гэтыя грошы? Ну, адкуль там же зараз там ва ўкраіне вайна, там шмат украінцаў у Беларусь прыехала, такі, ну так, блядь, менавіта вось так яны прывезлі грошы. Ну, і як бы людзі вось такім займацца не цураюцца. І гэта, вядома, як бы... Калі вы гэта рабілі, вы дрэнны чалавек. Не рабіце так, ласка. Ну, просто, ведаеш, я заўсёды... Калі я сам гэтым займаўся, я да гэтага ставіўся, ведаеш, там, з нейкай постыроніяй, ці такой, я гэтым займаюся постыранічна. Гэта не мой асноўны... Ну, слухай, не, конечно. Ты ж сам казаў, што былі часы, там, паўгады, калі гэта было X2 твой прыбытак. Гэта ўжо не просто так. Но... Все роўна, ведаеш, нават калі я з гэтым завязваў, типа, калі я для себя вырашыў, што не, гэта занятак не для мяне, я больш не хачу гэтым займацца, я там лепш машыну прадам спецыяльна, што у меня не было спакусы гэтым займацца. Літаральна до такіх думак даходзіла просто. Я... Закадзіруюсь. Ну, закадзіруюсь. Я, прынамсі, просто зразумеў, занятак такі сабе, але, в прынцыпе, у мяне не было нейкай такой глобальнай прэтэнзіі да людзей. Ну, типа, я ведаў, што гэта там людзі дэградуюць, людзі становяцца скатамі на гэтым занятку, хутчэй за ўсё, людзі псуюцца вельмі моцна. Але, ну, типа, я з нейкім, ведаеш, такім разуменнем ставіўся, тому што ведаў, што, ну, Брэсце зарабіць цяжка, неяк інакш. Калі ёсць такая магчымасць, ну, хай людзі гэтым як магчымасцю карыстаюцца. Вось пасля вось гэтага 20-го, 22-го, вось калі гэтая гісторыя чую, вось пра грошы, пра мігрантаў, ну, пра грошы, пра гріўны, якія ў злотыя мяняюць, пра мігрантаў, пра то, як там тэхніку возяць там на Расію фактычна працуючы. Вось я гэта все чую, і мне, ну, гэта ўжо ніякага разумення няма, я ўжо не кажу там пра павагу і все астатняе. Так што вось такое. Якія пытанні у вас ёсць? Ну, канешне, вось што ты яшчэ? Ну, ты цыгареты вёз, як мы даведаліся, айфон вёз, а што яшчэ туды-сюды перавозіў? Ці заўсёды гэта было? Якія ўвогуле там, ну, вось ты твайго часу, там тавары самыя выгодныя, якія перавозіць? Самае выгоднае гэта 13-й год айфона было возіць, але як бы гэта таксама вельмі вялікі рызык, тому што калі там ну, тому што нашыя мытнікі, яны больш скоцкія, чым мытнікі польскія. Калі яны ця гэты айфон знойдуць, хутчэй за ўсё адбяруць. Ну, гэта не... Ну, чым гэта абмяжоўвалася? Там нельга было там некалькі... Калі там вязеш шмат запакаваных рэчаў, то хутчэй за ўсё ты павінен іх неяк, ну, там, не праз зялёны коридор весці, там, напрыклад, а праз чырвоны, так? Я ўжо не памятаю, калі, ці ў 13-м, ці ў 16-м. Дэклараваць. Трэба было дэклараваць. Здаецца, калі я не памыляюся, штосьці была нейкая херня, не ведаю, хто там, у якіх кабінетах гэта вырашыў, што чалавек можа правесці айфон, увогуле смартфон, на сябе аформіць толькі раз на 3 гады. Памятаю, такое было. То есть, ну, так, что-нибудь у тебя, ну, я не ведаю. Раз на 3 гады трэба тэлефон. Ну, як нармальны чалавек. Як нармальны чалавек. Не то, што там, а то, што нас там большасць народа бедная карыстаюцца андроідамі, якія на той час там кожны год трэба было мяняць, там, ну, мой досвед літаральна такі. Ну, типа, ну, 3 гады... Дрэнныя андроіды набываў. Ну, тады я была андроідным чалавекам. Чалавек-андроід. Так. Ну, типа, айфоны, ну, рызык у тым, што тебе гэты айфон, калі знойдуць, адбяруць, можа там пазней паспрабаваць праз суд яго адсудзіць, ну, гэта такое, ведаеш, беларускі суд. Не польскі. Ну, і як бы у тебя адбіраюць, мало того, што ты там свои $10 не атрымліваеш. Але самае горшае, ты кошт айфона павінен чалавеку вярнуць, які тебе яго даў. Окей. Ну, так што гэта галоўная праблема. Я ведаю людзей, якія там за поездку 10 айфонаў возілі, як бы. Было яшчэ негалоснае правіла, як бы не то, што негалоснае правіла, галоснае даволі правіла з польскага, не з польскага, а з беларускага ўжо боку. І мы его называлі, што ну, карацей, нельга хаваць пад болт. Тому што гэта значыць? То бок, калі ты там штосьці вязеш, у тебя там знаходзіць умоўна, я не ведаю, ты там набыў калбасу, паклаў яе, накрыў яе падушкай там на заднім сядзенні, то тебе, ну, нічога там не будзе, глобальна. Калі ты взял калбасу, штосьці ў сваім аўтамабілі адкруціў,
засунуў і закруціў под болт. Да, под болт. Ты схавал под болт, то твой аўтамабіль цяпер уже лічыцца сродкам здзяйснення злачынства. Цяпер яго могуць канфіскаваць. То бок, чым, вядома, вельмі не грэбавалі беларускія мытнікі. То бок, такое было правіла, нельга под болт нічога хаваць. Але я ведаю людзей, якія там па 10 айфонаў вазілі назад. Туды там 10 блокаў, назад 10 айфонаў. Так себе, глобальна, што яшчэ вазілі, 16 я уже не памятаю, 16 чамусьці на перавозку быў вельмі слабы, там ввогуле нічога не было. Вось 12-13 стандартна колы вазілі, просто ты береш кола, аўтамабільнае кола. Гэта прыносіла прыбыткі? Слухай, там $5, там $5, і в сумме тебе выходит $100. Ты камон. 10 выходит. Сколько тебе трэба весці колу? Ты берешь одно замест запаски. За тебе платят, я уже не памятаю, от 8 до 10 долларов. Гэта, камон, ты провез 20 блокаў цыгарет, зарабіў там $100 за іх, зліў паліва там больш такі там 100, под $200 зарабіў, зліў паліва там на 15-20 $, там, взял там колы яшчэ на 10, у тебя уже... Айфончик яшчэ. Айфончик там, шмотки там давали, а шмотки там ввогуле амаль што не было ніякага такого абмежавання. Там... Шмотки, так, ты хутчэй за ўсё просто набраў куртку, кросы, але там падробязі, там по $1 за іх давали, такого. Там, просто взял новую куртку на себе, накинул старую, там запихал, кинул, нібыта гэта моя працоўная. Там, взял там кроссы там новые, там по некалькі пар. Так, падробязі, понабирал гэтых шмоток, уже там тебе $10, там, типа такого. Так ось, типа такого было. З холами заўсёды там праблема былі там, што неяк я паехаў, што была вялікая чарга, паехаў праз Дамачева, вяртаўся ўжо не праз асноўную мяжу, а на Дамачева заўсёды там мытнікі былі беларускія яшчэ больш скотскія, і штосьці там, у меня былі калпакі на маёй машыне, на машыне былі калпакі, што трэба ведаць. І у меня была запаска з сабой, взял якую на перавозку, і он такі дакалупался, я уже не памятаю як, здаецца, у мяне в арыгінале было у Маздзе кола на 5 дзірачак, а запаска на 4. І он такі бачыць, 4 дырачкі, а колькі у тебя в машыне? Я кажу, 4. Типа, показывай, а у меня там колпаки стоять. Он такі, ты здымай, а там у меня, видишь, колпаки, каб яны не адлеталі, я яшчэ гэтымі жгутамі іх там цягнуў. Я такой, сур'ёзна? Такі, у меня няма чым, он там схадзіў за ножом, отколупаў, достал, такі, 5, все, ясно, давай, декларируй, такого доходило, вось, в принципе. Такие ось гісторыі. Да, дзякуй за то, што чыста і сярдечна ва ўсіх сваіх злачынствах прызналіся. Няма ніякіх злачынстваў. Гэта кантрабанда, гэта дрэнна, ніколі гэтым не займайцеся. І ўвогуле мы казалі не пра цябе, пра нейкага вершыннага персанажа, пра ўсіх тваіх сяброў. Конечно. Дзякуй вялікі. Спадзяюся, вам гэта ўсё спадабалася. Пішыце ў каментары, калі вы з Брэста, то пішыце, як вы правозілі, што вы правозілі, дзе вы правозілі, колькі пад балтом вы свой правезлі. Колькі пасатаў у вас канфіскавалі. Наступны спешал Міхась распавядае, як рабаваў банк. Всім пакуль.